Ці задумываліся вы пра тое, што такое нацыяналізм? На постсавецкай прасторы існуе перакручанае яшчэ з савецкіх часоў успрыманне дадзенай з'явы. Нацыяналізм успрымаецца як нешта злое і на мяжы з фашызмам ды нацызмам. Зразумела чаму. Савецкая ўлада стварала негатыўны вобраз усяго нацыянальнага, каб пазбегнуць сепаратысцкіх і незалежніцкіх настрояў у краінах Саюзу. Пры гэтым парадыгма патрыятызму і любові да савецкай радзімы мала чым адрознівалася ад нацыянальных маркераў. У Беларусі, у сваю чаргу, склалася сітуацыя, калі класічная нацыянальная мадэль сутыкнулася з дзяржаўнай мадэллю будавання нацыянальнай супольнасці. У чым адрозненне і ці можам мы назваць лукашэнкаўскую ідэалогію нацыянальнай у нашым сённяшнім выпуску. Мы прызвычаіліся глядзець на нацыянальнае як на нешта супрацьлеглае рэжыму. Сапраўды, тыя вартасці, якія стаяць у апазіцыі да беларускага рэжыму, маюць усе неабходныя атрыбуты, каб ідэнтыфікавацца з нацыянальным. Мова, сімвалы, гісторыя. Ды і эліты, якія прапаноўваюць гэтыя вартасці, гадамі атаясамляюцца з носьбітамі нацыянальнага. Відавочна. Гэта таксама на руку лукашэнкаўскаму рэжыму, які яшчэ з 90-х гадоў 20-го стагоддзя апелюе да савецкіх парадыгмаў, у якіх нацыяналізм ці нацыя займае вельмі маргінальнае становішча. Тым не менш, менавіта лукашэнкаўскія эліты стварылі мітычную візію злых нацыяналістаў, якія будуць нас беларусізаваць, і білінгвальную версію дзяржаўнага патрыятызму. Калі ў 19-м і на пачатку 20-го стагоддзя нацыяналізм быў з'явай натуральнай, якая так ці інакш прычынілася да паўстання сённяшняй мапы Еўропы, то ў 21-м стагоддзі нацыяналізм гэта з'явішча вельмі інструментальнае ў сваёй аснове. Майкл Біліх, брытанскі навуковец, увёў вельмі трапны тэрмін банальны нацыяналізм. Калі вельмі спрошчваць, то гэта практыка паўсядзённай рэпрэзентацыі нацыі. Такі нацыяналізм праяўляецца незаўважна у выглядзе сцягоў на грамадскіх будынках, у дызайне банкнот і манет, білбордах, лагатыпаў газет, у медыа і нават у паўсядзённай мове. І таму робіцца часткай нашай штодзённасці. Па сутнасці, банальны нацыяналізм – гэта штодзённае практыкаванне веры ў нацыянальную супольнасць, утрыманне эмацыянальнай сувязі грамадзян з палітычным целам нацыі. Кожная дзяржава прыкладае значныя намаганні для таго, каб на паўсядзённым узроўню нагадаць грамадзянам пра існаванне нацыі. Да такога штодзённага нагадвання і адсылае паняцце банальнага нацыяналізму. Беларускі рэжым у дадзеным кантэксце не будзе выключэннем. Існаванне сучаснай, абмежаванай беларускай дзяржаўнасці было б немагчыма без існавання нейкай нацыянальнай парадыгмы, на якую ўлада абапіраецца. Толькі за 30 гадоў адбылася падмена паняццяў. Замест нацыяналізму ў агульным дыскурсе з'явіўся патрыятызм. Замест нацыі выкарыстоўваецца народ. Паняцці гэтыя вельмі сінанімічныя, вельмі падобныя да сябе па сутнасці і па мэтах. Нацыяналізм і нацыя засталіся ў апазіцыі, сталіся часткай наратыву пра антаганістаў радзімы, якую стварылі лукашэнкаўскія эліты. З сярэдзіны 90-х гадоў Лукашенка ехаў на старых савецкіх наратывах. Беларускае грамадства выходзіла з забыцця пасля распаду імперіі і толькі пачало самаідэнтыфікавацца. Але абранне Лукашенка спыніў дадзены працэс. На нейкі час Беларусь сталася запаведнікам старых ідэй СССР, што, дарэчы, тлумачыць неверагодную папулярнасць Лукашэнкі не толькі ў Беларусі, але і на постсавецкай прасторы, як лідара з моцнай рукой са старымі вартасцямі. Але патрэба канструявання асобнай нацыянальнай супольнасці ставалася ўсё больш неабходнай. Па ўмовах збліжэння з Расіяй і палітычных амбіцый Лукашэнкі сесці на маскоўскі трон, а пасля правала гэтага плану неабходна было выдзеліць суб'ектнасць Беларусі з савецкіх мітаў адзінства са старэйшым братам. Пры гэтым трэба было захаваць той антаганізм да нацыянальна-дэмакратычнага лагеру, які пасля ўмацавання Лукашэнкі сышоў у цень. Даследчыца Наталля Лешченка яшчэ ў далёкім 2008 годзе напісала артыкул, у якім сцвердзіла, што асноўнай крыніцай узнікнення рэжыму Лукашэнкі з'яўляецца эгалітарны нацыяналізм. Стратэгічны ідэалагічны інструмент, які вызначае беларускую нацыю і яе дзяржаўнасць у этнічна-інклюзіўным ключы з характарыстычным калектывізмам і антылібералізмам. Іншымі словамі,
такога роду мадэль стварэння нацыянальнай супольнасці размывае этнічнасць як нешта эксклюзіўнае, то бок закрытае культурай, мовай, верай. Савецкі калектывізм у купе з гэткай версіяй грамадскага нацыяналізму дазволіў стварыць лукашэнкаўскім элітам нешта пасяродку. З аднаго боку, неварожае адносна былога і актуальнага палітычнага цэнтру – Масквы. З іншага боку, паўтарэнне за метадамі банальнага нацыяналізму наратыву пра, напрыклад, беларускую мадэль развіцця, пра спецыфічны шлях Беларусі ў Вялікай Айчыннай вайне, флагаванне свядомасці ў штодзённым жыццю дазволіла стварыць аўтаномную версію рускамоўнага беларускага нацыяналізму. Флагаванне – гэта штодзённае маніфеставанне сімвалаў, сцягоў, гербоў, дзяржаўнай каларыстыкі у агульнадаступным дыскурсе і прасторы, каб чалавек на паўсядзённым узроўню ідэнтыфікаваў сябе з гэтымі сімваламі. Што-што, а флагаваць беларускі рэжым вельмі любіць, як і кожны іншы палітычны рэжым зрэшты. Калі прааналізаваць некаторыя спічы Лукашэнкі, мы зможам там знайсці вельмі шмат адзнакаў у роўнай ступені як банальнага, так і эгалітарнага нацыяналізму. Хоць бы ўзяць пратэсты 20-го года. Тады Лукашенко будаваў свой палітычны капітал не толькі на пратэстунах і здрайцах і палітычных прадажніках, але і на наратыве абароны айчыны, якую не аддаюць, патрыятызму і адзінства. Если кто-то хочет отдать страну, даже когда я буду мертвым, я это не позволю вам. Папярэдні антаганізм з нацыянальным канцэптам завострыўся яшчэ больш, і апошні практычна знік у перыяд контррэвалюцыі ў 21 годзе. То бок, як знік? Хутчэй зачышчаны, выкінуты па-за межы публічнага. Пасля 20-го году нацыяналізм беларускага рэжыму перастаў быць эгалітарны, як пісала ў свой час Лешчанка. Дапушчальныя формы этнічнага нацыяналізму для пашырэння ўласнай суб'ектнасці прынеслі адваротны эфект. Грамадства ў 20-м годзе з радасцю скінула з сябе ідэалагічнае абмежаванне постсаўка і акрэслілася як нацыянальна-гарызантальнае. Іншымі словамі, гэта і ёсць той самы эгалітарны нацыяналізм, толькі дапрацаваны ў рамках грамадства, як пазаідэалагічная, сацыяльна-інклюзіўная дамова быць беларусам ці беларускай. А рэжымны нацыяналізм абраў сцежку закрыцця іншых мажлівасцяў для свядомасці. Той антаганізм да нацыянальна-этнічнага стаўся асновай сучаснай мадэлі лукашэнкаўскага рэжыму. Калі раней можна было суіснаваць, то сёння гэта прымусовая форма. Постсавецкія аўтарытарныя лідары, як і Лукашенка, падтрымлівалі інклюзіўную нацыянальную мабілізацыю для стварэння максімальна шырокай базы сацыяльнай падтрымкі. Сёння адзіная дапушчальная форма нацыянальнай ідэнтыфікацыі на Беларусі – гэта апалітычнасць і нейтралітэт, які, дарэчы, таксама не дае гарантый, што да цябе не з'явіцца таварыш маёр. Што далей? Ну тут трэба сказаць, што пасля 4 гадоў інклюзіўны нацыяналізм грамадства зноў сышоў у партызанку. Іншымі словамі, дэмсілы не змаглі запрапанаваць нічога прывабнага, а дзяржава пачала рэпрэсаваць за вольнадумства. Беларуская свядомасць – гэта вельмі кволы арганізм. Не ў сэнсе этнічнасці, а ў сэнсе падтрымкі веры ў нацыянальны канцэпт. Вялікая колькасць мігрантаў, то бок носьбітаў беларускай свядомасці, якія гуртуюцца за мяжой, гэта пазітыў. А ці змогуць яны і ці будуць зацікаўлены перадаць гэтую веру наступным пакаленням, застаецца сумнеўнай справай. Дзяржаўны праект эгалітарнага, рускамоўнага нацыяналізму цалкам праваліўся для рэжыму ў 20-м годзе. Тая мадэль, якая стварылася ў 21-м стагоддзі, па-свойму унікальная, як не дзіўная. Яна дазволіла грамадству ў 20-м годзе абіраць сабе маркеры быцця беларусамі ці беларускамі. А непрывабная ідэалогія была адкінута. Але пачынаючы з 21-го году, рэжым стварае прымусовую форму нацыянальнага патрыятызму з вельмі відавочным перыферыйным характарам адносна свайго старога суверена Масквы.